Калі вы з намі, значыць імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Як трапіць у студыю на запіс? Усё проста. Заходзьце на сайт тэлеканала «Беларусь-3» ці тэлерадыёкампаніі «Гомель», адказвайце на пытанні да тэлевіктарыны, пакідайце заяўку на ўдзел і чакайце запрашэння. Ну а сёння на гульню мы запрасілі прыгожых, таленавітых, перспектыўных хлопцаў. Ці размаўляюць яны па-беларуску ў жыцці, мы зараз і даведаемся. Калі ласка, капітаны, Іван, вам слово. Наша команда называется «Арлекіна», потому что мы вельмі любим веселиться и жартовать. Ну і касцюмы, я бачу, у вас адпаведныя, добра падрыхтаваліся. Дзякуй. Адкуль вы да нас прыйшлі? Мы пришли с клуба «Что, где, коли». Так. Інтэлектуальнымі гульнямі займаецеся. А вучыцеся дзе? Я вучусь у 12-й школе, мои сябры вучацца ў колледжы. Цудоўна. Дзякую, каманда «Арлекіна». Ну што ж, паслухаем другога капітана Мікіту. Напэўна, гэта джентльмены. Добрый день. Добры. Наша команда зовется «Сябры», Так. потому что мы по житті за все досябруем. Вы і па вучобе сябруеце, І ў жыцці, і па ў вучобе. жыцці. Так. А ці часта вы гаворыце па-беларуску? Не так часто, як хотелось бы, але говорим. Спрабуеце на уроках, пэўна, беларускай мовы. Так само. І ў вёсцы да бабулі ездзіце? Да. Выдатна. Ну што ж, каманда «Сябры», каманда «Арлекіна», мы жадаем вам абавязкова перамогі. Шаноўныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас умоўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. И льняная, и житневая, селянская, боровая в казочной красе, старожитнейшая, самая славянская, светлая, як травы у росе, вобразная, вольная, пявучая, мова беларуская моя. Пімен Панченко. Прывітанне вам, шаноўныя ўдзельнікі нашай традыцыйнай гульні віктарыны. Вітаю і вас, паважаныя тэлегледачы, шчырыя прыхільнікі роднай мовы. Рады сустрэчы з вамі ў нашай тэлестудыі і ля экранаў тэлевізараў. Сённяшнім гульцам зычу трапных адказаў паасобку і ўсім разам. Добрага вам настрою, прыязных усмешак. Няхай роднае слово звініць, як песня Жаўрукова. Шчыра дзякуем вам, паважаны Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» гульцы шукаюць адказы на слайд пытання. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў ёсць 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і адна літара ў ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну, а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Я нагадаю, што ў першым конкурсе націскаць на кнопку можа толькі капітан. Першы слайд. Увага! Будзе адказваць Кірыл. Калі ласка, Кірыл. Мы лічым, што гэта пальчаткі. Першы правільны адказ каманды «Сябры». Малайцы, 2 балы. Ну што ж, наступны слайд. Мікіта, 5 секунд думае. Это глушец. І гэта правільны адказ. Яшчэ 2 бала ў скарбонку паклалі. Малайцы. Наступны слайд. Іван, хто будзе адказваць? Адкажу я, гэта полымя. Малайчына, 2 балы ў скарбонку каманды «Арлекіна». Увага, наступны слайд. Ну што, Іван, хто? Адкажуць Антон. Гэта гармата. Бездакорна, малайчына. Ну што ж, наступны слайд. І зноў націснула каманда «Арлекіна». Які адказ яны дадуць? Іван, хто? Адкажа Яўген. Яўген? Гэта парэчкі.
Менавіта так, менавіта па рэчкі, толькі множнага ліку, малайчына. Наступны слайд. Каманда сябры націснула першае. Адказваць буду я, гэта бялізна. Вы маеце рацыю, малайчына. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 6 і 6. І гэта толькі пачатак. Ну а цяпер мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. Рабіць гэта яны будуць паасобку. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца Кірыл і Антон. Яны паспрабуюць перакласці слова, словазлучэнне і сказ. Першае слова для Кірыла і Антона. Кресцянін. І першым быў Антон. Гэта селянін. І гэта правільны адказ. Малайчына. Наступнае словазлучэнне для вас. Долгожданная победа. Кірыл першы націснуў. Гэта доўгачаканая перамога. Выдатна. Малайчына. Паважаныя гульцы, сказ для вас. Спасибо вам за хорошие пожелания. Русский адпаведнік на экране. Першым быў Антон. Дзякую вам за добрыя пажаданні. Выдатнік. Антон малайчына справіўся з заданнем. Я думаю, што і Кірыл, вядома, ведаў, як перакласці гэты сказ, но ўжо гульня капітанаў. Рош. Першы Іван. Жито. Ваша праўда. Грозовые тучи. Іван. А навальнічныя хмары. Вы маете рацию. Сказ, Микита, догоняйте. Хочу пригласить вас на торжественную встречу. Микита, ваш отказ. Жадаю запрасіць вас на ўрачыстую сустрэчу. Ну што тут скажаш? Усё гэтыя хлопцы ведаюць, малайцы. Наступныя Яўген і Антон. Увага! Руку на кнопку. Першае слово. Адказ. Першы быў Антон. Адмаўленне. І гэта правільны адказ. Малайчына. Словазлучэнне. Неожиданная преграда. Яўген, слухаю. Гэта нечаканая перашкода. Малайчына, Яўген, нечаканая перашкода. И сказ для вас. Мои поздравления по случаю годовщины. Антон был першы. Мои пожаданні по прычыне гадаўшчыны. Гадавіны. Так, ну ёсць памылкі. Што тут сказаць? Ці выправіць гэтыя памылкі, Яўген? Спрабуйце. Мои віншаванні по прычыне гадавіны. Ох, одну памылачку. Толькі канчатак у займенніку «маі» зрабіў няправільным. Мае віншаванні па прычыне з нагоды гадавіны. Цяпер вы ведаеце сваю памылку. Дзякую, хлопцы. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паўзу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шаноўныя гульцы, цікава і прыемна слухаць трапныя адказы. Нейкіх нечаканых перашкод, як у адным з прапанаваных прыкладаў для перакладу, вы пакуль што не сустрэлі. У сувязі з гэтым мае вам віншаванне. А фраза «па случаю» пры перакладзе можа мець розныя варыянты. Цяпер часцей кажуць «з нагоды», але правільна таксама сказаць «у сувязі», «з выпадку». І гэта яшчэ не ўсё. Жадаю поспеху далей. Як заўсёды, дзякуем вам, паважаны Святаслаў, за карысную інфармацыю і падводзім вынік гульні ў пераклад 16-12 на карысць каманды Арлікіна. А наперадзе эпізод «Тлумачым».
Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну а гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў, гэта пакуль што сябры. Увага на экран, прыгожае слова «сейбіт». Што яно абазначае? Сейбіт – гэта студэнт духоўнай навучальнай установы. Чалавек, у якога рассеиваецца ўвага. Той, хто засявае зямлю насеннем. Мікіта, 5 секунд прайшло. Хто будзе адказваць? Адказ буду я. Мы лічым, што сейбіт гэта студэнт духоўнай навучальнай установы. Семінарыст, так назавуць студэнта духоўнай навучальнай установы. А вось сейбіт гэта хто? Іван, хто у вас будзе спрабаваць? Паспрабуе Антон. Гэта той, хто засявае зямлю насеннем. Ну што ж, паважаная каманда Арлікіна, вам наступнае слово «куліда». Куліда – гэта адна штука печанага хлеба. Маса з гліны, воску для лепкі. Драпежная жывёла з каштоўным футрам. Іван, хто будзе гаварыць, каму даручаеце? Я даручаю адказ Яўгену. Куліда гэта адна штука печанага хлеба. І ён не памыліўся, малайчына, малайчына. Наступнае слово гэта дзеяслоў, дзеяслоў лунаць. Што гэта значыць? Лунаць – гэта рубіць лункі на рацэ. Лятаць, рухацца ў паветры. Праяўляць хітрасць. Толькі 5 секунд. І што прыдумала каманда сябры? Будзе адказваць Кірыл. Я думаю, лунаць гэта рубіць лункі на рэцы. Так. Памылілася каманда сябры і ёсць, напэўна, свой варыянт у каманды Арлікіна. Яны ўжо выкарыстоўвалі такую магчымасць, падбіралі балы. Хто будзе адказваць, Іван? Гэта лятаць, рухацца ў паветры. І вы не памыліліся, падабралі 2 балы. Буслы лунаюць у вышыні. Малайцы? Для вас жа і наступны дзеяслоў – сцяміць. Што гэта дзеяслоў абазначае? Сцяміць – гэта тайком збегчы, схавацца. Зразумець, разабрацца ў чым-небудзь. Зацвярдзець ад холаду. Адкажу таксама я, гэта тайком збегчы, схавацца. І не. А вось і памыліўся наш капітан. Мікіта, хто адказваць будзе ў вас? Адкажа Антон. Мы лічым, што сцяміць – гэта зразумець, разабрацца ў чым-небудзь. А ў гэтым выпадку падабрала 2 балы каманда сябры. Віншуем вас! А паважаная каманда сябры, вам і наступнае слово. Гэта ўжо назоўнік «здор». Што гэта? Здор – гэта глупства, бязглуздзіца. Агульная колькасць збожжа. Нутраное, свіное сало. Мікіта, каму даручыце адказ? Адказваць буду я. Так. Мы лічым, што здор – гэта глупства без глуздзіца. Вас, напэўна, збіла рускае слово «вздор». А па-беларуску гэта інакш гучыць. А слово «здор», Іван, вы прыдумалі? Адкажы Яўген. Мы лічым, што здор гэта нутраное свіное сало. Яны не памыліліся, малайцы. Ну што ж, для вас апошняе слово. Гучыць яно так. Паходня. Што гэта? Паходня – гэта сумка з ручкамі для нашэння прадуктаў. Пераносны ліхтар – той самы факел. Летняе памяшканне з непрамакальнай тканіны. Іван, што вы прыдумалі? Паходня? Хто будзе прапаноўваць адказ? Адкажа Антон. Мы лічым, што гэта летняе памяшканне з непрамакаемай тканіны.
Палатка гэтае летняе памяшканне завуць, а варыянт каманды сябры Мікіта хто? Мы лічым, што паходня гэта сумка з ручкамі для нашэння прадуктаў. Ну, хлопцы, цяпер моя чарга зарабляць 2 балы. Я дакладна ведаю цяпер, што паходня гэта пераносны ліхтар, факел. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды сябры 14 ачкоў, а каманда «Арлікіна» ў лідарах, у яе 25 балаў. Ну, а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Мікіта, перад вамі зараз з'явіцца 6 канвертаў. Выберыце, калі ласка, які-небудзь, назавіце лічбу. 3. Трэці канверт пакіньце, калі ласка. Хоць касой касі. Хоць касой касі. Вы чулі такі выраз? У вёсцы. У вёсцы чулі. Добра, запомніце яго. Паважаны Іван і каманда «Арлікіна». Які канверт, акрамя трэцяга, выбіраеце вы? Нумар 5. 5, калі ласка, пакіньце. Разъяўляць рот. Разъяўляць рот. Паважаныя капітаны, у сяброў хоць касой касі, запішыце ваш фразеалагізм. У «Арлікіна» разъяўляць рот. Паважаныя гульцы, праз 30 секунд вы мне растлумачыце сэнс вашых фразеалагізмаў, складзяце сказ з вашым фразеалагізмам і падбіраце сінонімы ці адпаведнікі з беларускай або з рускай мовы. Хаця б адзін. Гэта значыць фразеалагізм з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. Усё зразумела? Працуйце. Ну што ж, паважаныя каманды, завяршаем работу. Кірыл, які фразеалагізм у вас быў? І у нас быў фразеалагізм «хоць касой касі». І он Так. значыць, гэта вельмі шмат. Вельмі шмат. Дзякую, малайчына, адразу правільны адказ. Мікіта, наступны сказ. Мы склалі такі сказ. Грыбоў у лесе, хоць касой касі. Малайчына, звычайна пра грыбы так і кажуць. Дзякую. Ну і Антон, я так разумею, дасць нам сінонімы ці адпаведнікі. Калі ласка, Антон. Пруд прудзіўны. Пруд прудзі, малайчына. Я толькі дадам, што беларусы скажуць, хоць вазамі вазі, хоць граблямі грабі, хоць касу закладай, а расіяне ім адкажуць: цьма цьмущая, а яшчэ большой вагон і маленькая тележка. Згодны? У гэтым конкурсе каманда сябры зарабіла 9 балаў, максімальную колькасць малайцы. Давайте послухаем Арлікіна. Іван, калі ласка, слухаем вас. Наш фразеалагізм быў разъявіць рот. Разъяўляць рот. Дарэчы, я дадам, што гэты фразеалагізм шматзначны. І вам трэба назваць хаця б адно значэнне. Мы разважаем, што гэта згубіць нешта ў момант працы. Быць такім неуважлівым і згубіць нешта ў момант працы. Ну і не абавязкова працы. Так, наш эксперт падказвае, што не можам мы залічыць гэта як правільны адказ. Таму я вам падкажу. Разъяўляць рот – гэта першае. Мы так кажам, калі мы моцна чамусьці здзіўляемся. Згодны? Калі мы пачынаем гаворку, ён разъявіў рот і пацякла размова, так? І калі мы вельмі няўважлівыя, я разъявіў рот і згубіў там свой аловак.
Згодны. Ну што ж, цяпер вы ведаеце значэнне фразеалагізмаў. Вельмі хутка складзяце сказ? Я разявіў рот ад яе новых бот. Вось так, у рыфму яшчэ і паэтам аказаўся наш Іван. Ну што ж, 3 балы мы залічым ім. І апошняе, калі ласка, сінонімы або адпаведнікі вельмі хутка. Калі ласка, Іван. Адкрыць рот. Адкрыць рот. Менавіта ў такім значэнні падабраў адпаведнік з рускай мовы. Іван, дзякую. Ну што ж, у гэтым конкурсе вы зарабілі 6 балаў. Я толькі дадам. Беларусы дзіву даюцца або мух ловяць, а расіяне делают большие глаза, калі здзіўляюцца, раскрывают рот, калі гавораць, пачынаюць гаварыць і считают ворон, когда становятся няўважлівымі. Дзякую вам вялікі. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шановныя гульцы, шанцую вам сёння на выразы. Як тут не справіцца на выдатна з заданнямі, калі, напрыклад, фразеалагізм «разяўляць рот» мае ажно 6 значэнняў. Тут і моцна здзіўляцца, і пачынаць гаварыць, і быць няўважлівым, і іншае. А вам дастаткова прывесці хаця б адно правільнае значэнне. І ў вас усё добра атрымліваецца. Другі выраз таксама дастаткова пашыраны і ўжываецца ён часцей за ўсё у дачыненні да грыбоў. Калі іх у лесе столькі, што хоць касу закладай, ці вазамі вазі дадому. Гэта сінонімы. А яшчэ прыказка ўспомнілася: на чужы каравай рот не разявай. Ды я і не збіраўся. Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 31 і 23 балы. І мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у апошнім конкурсе з назвай «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Пачынае каманда, што пакуль набрала меншую колькасць балаў. Гэта вы, паважаныя сябры, але ў вас усё наперадзе. Цытуем. Першае заданне мудраслоўе. Працягніце прыказку і зарабіце 3 балы. Што страчана, згублена, таго не вернеш. Гэта сэнс вашай прыказкі. Што з воза упала, тое Ужо падрыхтаваліся, Мікіта. Хто будзе адказваць? Адказваць будет Кирилл. Мы лічым, што з воза упала, тое прапала. І вы правільна лічыце. Гэта вядома, законныя 3 балы. Малайцы. Сваю прыказку слухаюць хлопцы з каманды «Арлікін». Падказка. Кожны хваліць тое, што яму найбольш блізкае і дарагое. Кожны кулік сваё. Іван, што? Хто? Адкажа Антон. Мы лічым, што прыказка гучыць так. Кожны кулік сваё месца знае. Сваё месца знае, прапанаваў Антон і каманда «Арлікіна». Гэта неправільны варыянт. Мікіта, ці ёсць у вас свой? Кожны кулік сваё месца мае. Ну, магчыма, ён і мае. Аднак вядомая беларуская і не толькі беларуская руская прыказка гучыць так. Кожны кулік сваё балота хваліць. Ну што ж, 3 балы не зарабіла каманда «Арлікіна». Наступнае заданне музычнае для каманды сябры. Увага на экран. Я хаджу по белым свете и гляжу, як вы живете. Калі трэба, помогу, бо я ўсё рабіць могу. Хто я? Дед Бородед. Абышоў весь белый свет. А цяпер у ціхі час завітаў да вас. Залічана, малайчына, 3 балы. Назву песні, калі ласка? Дед Бородед. І гэта правільны адказ, малайчына. Словы Артура Вольскага, музыка Леаніда Захлеўнага. Музычнае заданне для вас, каманда «Арлікіна». Вы шумите, шумите, надо мною бярозы. Колышите, люляйте свой напев вековый. А я лягу, прилягу, край гостинца старого.
Так, час адказваць. Іван, ці ёсць адказ? Ёсць, адкажу я. А я лягу-прылягу край гасцінца старога? Мабыць, каля белай пячы. Не, Іван, не. 5 секунд прайшлі, адказу няма. Мікіта, ёсць шанс зарабіць 2 балы. А я лягу-прылягу край гасцінца старога на... Духмяныя травы. Не. Паважаныя гульцы, давайте паглядзім, як спяваў Анатоль Ярмоленко і ансамбль «Сябры», дарэчы. А я лягу-прылягу край гасцінца старога на духмяным прокосе недаспелой травы. Як называется песня? Команда «Арлекіна». Песня называется «Бярозы». Не бярозы, не прымаю такі адказ. Не бярозы. Ці ёсць адказ Мікіта? Адкажа Кірыл. Вы шуміце бярозы. Вы шуміце бярозы, а вось гэты адказ я прыму, вядома. Яшчэ называюць гэтую песню «А я лягу-прылягу». 2 балы на падборы зарабіла каманда «Сябры». Я дадам, што гэтую песню стварылі Эдуард Ханок, гэта яго музыка, і словы Ніла Гілевіча. Паэтычнае заданне спачатку для вас, сябры. Парсюк наставіў хіб. Парсюк раз'юшан, цераз цябе я чырванець прымушан. Такое мне сказаць асмеляцца немногія. Калі ласка. Адкажа, дык гэта дэмагогія. Дык гэта ж дэмагогія, гаворыць Мікіта, і ён правільна гаворыць, малайчына. Гэта 3 балы. Скажыце, калі ласка, як называецца гэты твор? Ганарысты Парсюк. Ганарысты Парсюк, малайчына. І аўтара назавіце, ці трэба вам падказка? Не трэба. Не трэба падказка? Адкажа Антон. Калі ласка, Антон, хто ж аўтар гэтай байкі? Кандрат Крапіва. Бездакорна, малайчына, і яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. Паважаная каманда «Арлекін», вам трэба, хлопцы, напэўна, добра падумаць. Пужлівы зайчык шэранькі пад ёлачкай скакаў. Падчас і воўк, сярдзіты воўк, ускоч перабягаў. Вось снег у лесе дрэмлючым пад полазем скрыпіць. І конік жвавы сівенькі Капыцамі стучыць. Капыцамі стучыць. Добры варыянт, аднак не так у арыгінале, Мікіта. Мы не маем. Не маеце свайго. І конік жвавы сівенькі спяшаецца, бяжыць. Вось і ўсё. Калі ласка, назавіце верш. У нас дакладна ведае Яўген. Гэта ёлачка. Гэта ёлачка, малайчына, 3 балы. Ну а цяпер, хлопцы, трэба назваць чалавека, які пераклаў гэты верш на беларускую мову. Я вам падкажу. Гэта класік беларускай літаратуры. Адзін са стваральнікаў беларускай літаратурнай мовы. Ён нарадзіўся ў 1882 годзе, а сапраўднае яго імя Іван Дамінікавіч Луцевіч. Гэта Янка Купала. Малайчына, Іван. Гэта, вядома, 3 балы. Малайчына. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда «Сябры». У іх 43 балы. Ну а ў скарбонцы каманды «Арлекіна» 37 ачкоў. Малайцы. Хай у вас, паважаныя гульцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў гэтай студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадач для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.